Вітаю, сябры. Люты гэтага года сабраў у сабе столькі праектаў з беларускімі каранямі і беларускімі лакалізацыямі, колькі не ўмяшчалі некаторыя гады цалкам. Ажно 3 праекты прадстаўлены на вялікім фестывалі дэма ў Steam, і кожную з прадстаўленых у гэтым відэа гульняў вы зможаце памацаць уласнымі ручкамі да 2 сакавіка. Спадзяюся, вы не запозна ўключылі яго глядзець. Інакш да поўных рэлізаў яшчэ прыйдзецца пачакаць, але пра ўсё падрабязней далей. Хто кепска разбіраецца, дэма гэта кароткая частка гульні для таго, каб геймер мог скласці сваё ўражанне наконт праекта і вырашыць для сябе, ці варта набываць гульню. Я ўжо зрабіў гэта і гатовы прадставіць 3 беларускіх праекты, якія па той ці іншай прычыне прыцягнулі да сябе ўвагу. Прама зараз мы паглядзім на беларускі кіберпанк, прыгоды ў стылі Індыяна Джонс і экшн пра Туровскае княства. Па сваёй сутнасці беларускі кіберпанк Replaced мог быць і хорарам, і сімулятарам хады па тыпу Firewatch, толькі на машыне, і простым платформерам. Менавіта такія ідэі змянялі адна адну, пакуль недзе ў 2018 каманда аўтараў не вызначылася з жанрам. І менавіта адтуль можна лічыць стартар спрацоўкі ўжо недзе каля 8 гадоў. Рэліз, пачынаючы з 2022 года, некалькі разоў адкладаўся, недзе праз тэхнічныя пытанні, недзе праз знойдзенага інвестара, што дазволіла пашырыць магчымасці і рэалізацыю ідэй. І вось мы тут нібы за 2 месяцы да сапраўднага рэліза і маем на руках самую сапраўдную гатовую дэмку, хоць і невялікай працягласці. Replaced — гэта навукова-фантастычны і рэтра-футурыстычны платформер у фармаце 2,5D. Дзеянне разгортваецца ў альтэрнатыўнай Амерыцы 80-х гадоў. Гэта Амерыка пацярпела ад ядзернай катастрофы, і цяпер грамадства расколатае. З аднаго боку ёсць карумпаваная карпорацыя Фенікс, якая хаваецца за сценамі Фінікс-Сіці. З іншага боку ёсць тыя, каго лічаць непатрэбнымі, што жывуць у падобных на халупы мястэчках за сценамі вялікага горада. Сапраўднымі шматметровымі сценамі пад аховай. Да іх яшчэ тэрміты, з імі мы, дарэчы, сустрэнемся ў дэмцы. Гэта падземная банда, якая палюе на іншых людзей дзеля спартыўнага інтарэсу. У гэтым усім бязладдзі штучны інтэлект, вядомы як рыч, робіцца замкнёным у целе чалавека-аператара ў аддзяленні транспланталогіі і нейкім чынам апыняецца якраз за сценамі Фінікс-Сіці. Дэмка паказвае не самы пачатак, а толькі яго частку, бо па ўсёй інфармацыі ад заходніх журналістаў гульня распачнецца ад пагоні паліцэйскіх за штучным інтэлектам у целе аператара. І яго асноўнай задачай рыча будзе захаваць сваё цела, каб жывым вярнуцца ў горад. Пры гэтым пры ўсім ён са здзіўленнем адкрые для сябе цудоўны свет за сценамі, які па яго даных павінен выглядаць зусім не так паскудна. Платформер не будзе прадстаўляць нейкую складанасць, бо гэта хутчэй проста спосаб вашага перасоўвання па свеце і дапаможніку ў стварэнні кінематаграфічнасці падзей, чым сапраўдны геймплейны слуп. Падскочыць, пераскочыць, падцягнуць скрыню і гэтак далей. Ніякіх хардовых Hollow Knight. Паўсюль за вамі сочыць не статычная камера, усе візуальныя кампазіцыі наладжваліся ўручную, і, як вы можаце бачыць, камера дынамічна рэагуе на тое, што адбываецца. Напрыклад, праходзячы праз сцены, трасецца пры падзенні і засяроджваючы вашу ўвагу на тым, што важна. Кожнае дрэва, машына, кусты і кожны камень былі ўручную сабраны ў агульную карціну свету, якая затым была палепшана з дапамогай аб'ёмных эфектаў асвятлення ў рэальным часе. І ўсё выглядае суператмасферна, адчуваецца любоў да кожнай дэталі ў асяроддзі, зроблена на высокім піксель-артным узроўні. Баявая сістэма Replaced грунтуецца на ударах і рэакцыі натхнёнай серыі Бэтмен. Яна, так як і асяроддзе, кінематаграфічная. Герой імкліва перасоўваецца паміж ворагамі, ухіляючыся ад удараў і назапашваючы моцны стрэл свайго пісталета, з дапамогай якога можна зладзіць прыгожае пакаранне ці далёкі стрэл. Нейкай моцнай складанасці не адчуваецца. Вядома, калі своечасова ухіляцца і не даваць сабе атрымаць пахары. Спадзяюся, па рэлізе будуць прадугледжаны высокія ўзроўні перашкод для аматараў складаных прыгод. Аўтары абяцаюць з часам больш лютых ворагаў і здабыццё героям новых здольнасцяў, паляпшэнне здароўя і іншае. Да гэтага ўсяго мы маем круты олдскульны КПК з сапраўдным рэтра-колцам, каб праглядаць журнал, знойдзеныя лоравыя нататкі і нават слухаць музыку. Яе я, праўда, у дэмцы не знайшоў, але патрэбная папачка прысутнічае. Таксама, нягледзячы на калідорнасць папярэдняга доступу, мне спадабаўся момант з вяртаннем назад, каб вырашыць нескладаную задачку з праходам. То бок гульня не будзе проста цягнуць вас наперад як стралу, даючы магчымасць вяртацца і нават шукаць новыя шляхі і новыя плоскасці, дзе пахадзіць. У дэма не было яшчэ аднаго важнага складніка. Гульня
гульня мала што не калідорная, а мае хаб лакацый, дзе можна будзе пахадзіць, пагаварыць з персанажамі і браць дадатковыя квесты. І да кучы з часам будзе змяняцца нават надвор'е гэтых лакацый. Агулам я атрымаў 100% задавальненне ад кінематаграфічнасці і экшана падзей, бадзёрай бойкі і агульнай глыбокай прапрацоўкі дробных дэталяў. Чакаем сапраўдны рэліз гульні ўжо 14 красавіка, а вось дэма з беларускай лакалізацыі тэкстаў можна памацаць прама зараз, што вядома вам раю. Ну і ці варта казаць, што пагуляўшы ў гэты кароткі адрэзак, дадайце гульню ў жаданае і вы тым дапаможаце ёй прасунуцца сярод іншых праектаў на пляцоўцы. Па поўным рэлізе Replaced абавязкова будзе агляд на канале Рудзі, так што падпішыцеся, каб не прапусціць. Беларускі распрацоўшчык прыгод сівога дзеда, пра які я зараз раскажу, Whippy Studio ўжо не першы раз радуе геймераў сваімі праектамі. Дагэтуль іх былі сімулятар аддзела сапраўдных копаў, This is Police, дзве часткі і ранні доступ сімулятара кінастудыі Hollywood Animal, якая дагэтуль вісіць у стане распрацоўкі, але ж з гулябельным ядром. І нечакана для ўсіх у 2024 паралельна з незавершаным праектам кінажывёл яны паказваюць усяму свету першы трэйлер сваёй анімацыйнай прыгоды The Eternal Life of Goldman. І ўжо пасля першага прагляду робіцца цалкам зразумелым, што гэта і ёсць іх асноўны праект, над якім яны працавалі доўгія 9 гадоў і гадавалі як дзіця, ствараючы ўсё крок за крокам і малюючы уласнымі рукамі. А ўсё астатняе толькі магчыма проста камерцыйныя і другарадныя ў прыярытэтах праекты. Гэта яркая і адначасова змрочная прыгода, якая аб'ядноўвае разам легенды, казкі і міфы. Стары дзед Голдман, як яго прадстаўляе адзін з расказчыкаў, а іх тут два, і яны граюць, як я разумею, вельмі важную частку супольнай гісторыі, прыбывае на архіпелаг, каб забіць бажаство. І разам з героем, як толькі вы трапляеце ў дэма на гэты самы архіпелаг, нават не тады, а як толькі вы запускаеце гульню і трапляеце ў меню, вы проста сидзіце з раз'яўленым ротам ад анімацыі і сакавітасці на 1 квадратны піксель манітора. Звар'яцелыя фарбы носяцца па вашым экране, прымушаючы вас здзіўляцца кожную секунду, нібы малое дзіця. Гэта ўсё сапраўды намалявалі людзі сваімі ўласнымі рукамі і ніякіх штучных інтэлектаў, поўны адвал усяго. Са слоў стваральнікаў яны натхняліся не проста агульнай мультыплікацыяй, а менавіта старымі працамі французскіх і бельгійскіх аўтараў. Наш дзед валодае кійком, на якім па-юнацку можа скочыць праз перашкоды ці з моцай абрушыцца на небараку ворага, ці зачапіцца за кольцы і перасекчы небяспечную прорву, ці паспрабаваць адцягаць аднаго з босаў за задняе месца. Робіць ён гэта спрытна, з разуменнем, і дзеравяшка ў руках таксама не абыякая, а сапраўдны гаджет з дэталямі на замену, калі вы знойдзеце патрэбныя апгрейды. Каб, напрыклад, вышэй падскочыць ці магчымасць карыстацца асаблівымі грыбамі-батутамі. Сказаць нешта агулам пра сюжэт цяжка, бо гэта дэма, хоць і вельмі вялікая. У апавяданні ўдзельнічаюць жанчына і хворы хлопчык, які хутчэй усяго знаходзіцца ў бальніцы. Жаночы голас расказвае гісторыю, у некаторых момантах нават змяняючы ход падзей, а жэўжык задае пытанні, дапамагаючы і геймеру зразумець хоць нешта. Нягледзячы на мультыплікацыю, тая весялосць, што павінна панаваць у настолькі сакавіта створаным свеце, тут з вялікай прымесю чорнай фарбы. Прысутнічаюць смерці, журба і трывожнае прадчуванне не самага добрага развіцця падзей ці фіналу. За гэтай напускной каляровасцю хаваецца нешта цёмнае і ліпкае, нібы за словамі падтрымкі толькі словы, без сапраўднай надзеі. Перад намі прыгодніцкі экшн-платформер з элементамі метроідваніі, то бок экшн-бойкі, платформер-скокі і метроідванія хаджэння туды-сюды па лакацыях. Большасць праціўнікаў лёгка перамагаюцца з аднаго наскоку кіем, і ў іх няма задачы вас зацюкаць, а толькі дадатковая перашкода ў платформінгу. Хоць я і не супервялікі аматар такога жанру, я не бачу тут нейкай звышскладанасці ні ў чым, і ніхто, пэўна, і не хацеў вас прымусіць пацець і кідацца кантролерам у сцяну. Гэта не Hollow Knight, але і з заплюшчанымі вачыма прайсці не атрымаецца. Ужо 2 разы згадаў Hollow Knight, пэўна, як узор жанру. І хоць тут не так складана, вы ўсё роўна памраце і не раз. Усё зроблена, каб вы здолелі дайсці ад адной сюжэтнай зачэпкі да другой і не разгубілі па дарозе ўсё жаданне прасунуцца па гісторыі далей. В плане платформінгу я не ўбачыў нічога звышнатуральнага, але тут вынайсці нешта новае ў прынцыпе складана. Але ўсё гэта моцна кампенсуецца дэкарацыямі, у якіх разгортваецца сам працэс скокаў. Ад іншых у вас проста захопіць дух.
Гэта дэма і шмат чаго тут няма, зразумела, і шмат з чым мы толькі пачнём знаёмства. Грошы і гандаль, яны тут ёсць, каб было што збіраць і на што грошы спускаць. Вялікая і прыгожая карта прыгод, дзе не ўсюды мы зможам забрацца. Прадметы на паляпшэнне персанажа і кійка, новыя здольнасці і шмат чаго. Дэма паказвае, не саромячыся за амаль 2 гадзіны свае прыгожыя часткі, я ўпэўнены, іх яшчэ хапае пад не да канца знятай маскай. Вельмі спадзяемся, што распрацоўшчыкам атрымаецца дарабіць усё запланавана, і нарэшце ў гэтым годзе мы зможам прайсці прыгоду дзеда ад самага пачатку да самага канца. І вядома, на беларускай мове, дзякуй рабятам за лакалізацыю. Там ёсць і хібы, і адрукоўкі, але да рэліза ўпэўнены, ўсё будзе яшчэ не раз прагледжана і вычытана. Па выніках The Eternal Life of Goldman сапраўды моцны і якасны мастацкі твор і гульня ў адным флаконе. І нават без перабольшванняў можна чакаць, што яна здолее ускараскацца на самую верхатуру алімпу прадстаўнікоў платформеннага жанру. Але трэба чакаць поўную версію, каб рабіць сапраўдныя высновы. Дэмка, як і ў Replaced, даступна да 2 сакавіка, так што не адкладайце ў доўгую скрыню і дадавайце ў спіс жаданага. І як вішенку на торце я пакінуў тую самую гульню пра Тураўскае княства. Недзе гады 2 таму адна аматарская студыя Qualstory Games заявіла, што стварае экшн-прыгоду пра сярэдневяковую Беларусь. З таго часу мы, вядома, сачылі за праектам, і трэба прызнаць, з кожным відэа моцнага аптымізму не дадавалася. Вядома, рабяты ўсё рабілі на імпэце і жаданні проста нешта ствараць, і гэта цалкам зразумела. І вось на сцімаўскім фестывалі дэма разам з Replaced і прыгодамі дзеда з'яўляецца дэма прыгод князя Перасвета, які пасля бойкі на рацэ Калка вяртаецца ў Тураў. Скажу шчыра, гэта адзін з самых складаных водгукаў за ўсю мою блогерскую дзейнасць. Бо я не ведаю, што сказаць і як увогуле гэта каментаваць. З якога боку падступіцца, бо ў першую чаргу самае галоўнае, я не хачу крыўдзіць маладых аўтараў, якія зарабілі так, як зарабілі. Па сваёй сутнасці гэта нават не дэма, а вось проста прататып, альфа-набросак сабраных 3D-мадэляў у нейкім рэдактары ў адну кучу. Тут няма чаго аглядаць, няма чаму даваць хоць якую ацэнку. Гэта па сутнасці прэзентацыя таго, што вось яны працягваюць нешта рабіць. Я не магу паверыць, што яны на сур'ёзных тварах выпускалі дэмку ў свет з запрашэннем усіх паглядзець, бо ўпэўнены, што гэта нешта гулябельнае і цікавае. Не магу ўявіць, што там не было ніводнага чалавека, які не разумеў, наколькі гэта ўсё сыра. Просіцца толькі некалькі сапраўдных варыянтаў. Першы, нарэшце, паказаць хоць нешта, нібы як справаздача працы, маўляў, мы тут жывыя, і другое, спроба знайсці інвестара сваім прататыпам. Варыянт, нібы гэта сапраўдная дэма, яны плюс-мінус так і бачаць сваю гульню, я проста не разглядаю. Калі бы спрабаваць сур'ёзна аналізаваць дэма, то графічна жах, мадэлі жах, ні баёўкі, ні адэкватнага кіравання, ні інвентара, ні інтэрфейсу, ні дропу, ні выбору зброі, ні нават самага простага навучання. Ці мне здаецца, ці тут няма нават неба, як бы гэта не гучала. Нехта скажа, гэта ўсё імерсіўнасць інтэрфейсу і палосак ХП няма для паглыблення. Я ж скажу, не выдумляйце фігні, іх проста не зарабілі. І я прайшоў гэты кароткі прататып да канца, бо трэба напісаць гэты водгук, а навошта дайшлі да канца проста геймеры, на такое пытанне ў мяне няма адказаў. Вядома, мы дзякуем рабятам за імпэт, за падтрымку беларускай мовы і культуры, дадаўшы яе ў лакалізацыі і нават агучку, але на мой сціплы погляд, працы тут яшчэ не пачаты край. Спадзяюся, ім хопіць настрою і жадання дарабіць свой праект да таго, калі ў іх будзе сапраўдная дэма і будзе што не сорамна паказаць. Са свайго боку лічу, што падтрымкі і ўвагі мы, беларускія геймеры, даём на працягу 2 гадоў з вялікім авансам, і абвінаваціць нас у непрыязні ці жаданне дакалупацца будзе неправільна. На гэтым на сёння ўсё. Дзякуй вялікі за ўвагу. Спадзяюся, вам было цікава і вы знайшлі для сябе нешта новае. І нагадаю, што да 2 сакавіка у вас ёсць магчымасць асабіста паспрабаваць гэтыя гульні скласці ўласнае меркаванне. Вядома, чакаю вас у каментарыях, можа нешта вы думаеце інакш, ці наадварот падпішыцеся пад кожным словам. І якая з дэмак вам спадабалася болей за астатняе. Таксама некалькі дзён таму на канале выйшла вялікае відэа па класіцы гульнявой індустрыі Fallout 1997 года. Паглядзім сюжэт, геймплей і ці магчыма зараз у яго ў прынцыпе пагуляць. Запрашаю на прагляд. Ад усяго сэрца дзякую усім за падтрымку канала Рудзі на Patreon. Усіх неабыякавых да беларускай гульнявой прасторы, да майго канала, маёй творчасці запрашаю далучыцца да гэтых слаўных людзей. За вашай дапамогай атрымліваецца рабіць відэа і агляды на канале і шмат чаго іншага. Падрабязнасці на старонцы Patreon. Усім вялікі дзякуй і да новых хуткіх сустрэч.